Похваленый Иисус Христос, вітаю вас, наши дорогие радыёслухачы. І сёння, як кожны першы чацверг месяца, сустракаемся ў нашай студыі з асаблівымі людзьмі, якія нейкім чынам у сваім жыцці пачулі голас Бога і адказалі на яго, кажучы сваё так. І сёння, у адрозненне ад усіх іншых сустрэч, якія адбываліся тут на нашай студыі, мы вырашылі, не скажу, што укрыжаваць, але запрасіць перш за ўсё і паразмаўляць не са святарамі і не з клерыкамі, а з нашымі дарагімі сёстрамі. І сёння ў нас тут у гасцях сястра Часлава Навіцкая і сястра Малгажата Зарык. Похвалёны Езус Христос. Навеки вечный амин. А чаму не хором? Можем хором. Навеки вечный амин. Сестра і так спазнілася трошки, Малгажата. Вось. Я перш за ўсё хацеў бы падзякаваць, бо ведаю, насколькі гэта клапатліва і цяжка для сястры Чаславы, для сястры Малгажаты знайсці час для таго, каб вырвацца ввогуле з гэтага навалу ўсёй працы, якая тут ёсць, і завітаць да нас. І ведаю, што укрыжаванне, пазней катаванне, і што яшчэ мяне чакае пасля эфіру. Вы это нам киньте, отец Александр. Это не я казаў, гэта сястра мне так па дарозе казала, што ввогуле тут укрыжуе мяне за гэта, што тут така не папярэдзіў. Это самое лепшае, што з намі здарылася. Так у мікрафон кажы. Дзякую шчыра. Сестра Часлава, сестра Малгажата, заўсёды, калі вось сустракаемся тут з рознымі людзьмі, святарамі, клерыкамі, перш за ўсё пытаемся адносна дзяцінства, бо заўсёды людзей цікавіць, а як жа ж у дзяцінстве гэта было перш за ўсё з верай? Бо, сапраўды кажучы, дзяцінства было настолькі розным у кожнага з нас, вось, што кожны, хто слухае, мае магчымасць таксама параўнаць нейкім чынам сябе і паглядзець, ці я пападаю ў гэтую мяжу, ці я ёсць у гэтых рамках. То вось можа па чарзе распавесці пару хвілін пра сваё дзяцінства. Можа, у них не было яго. Ага. Адразу дарослыя нарадзіліся. Сестра Малгажата, адразу дарослай была? Нет, не адразу. Не адразу. Адразу. А як там з дзяцінствам? Где гэта ввогуле дзяцінства было? І як яно было? У обычной семьи было. Тата, мама. На wiosce tata, mama, бабушка z nami żyła. У меня брат и сестра молодшие, я сама старейшая. И каждую неделю обовязково все разом мы ходили в костел. Семья была веруючай? Верующая семья, католицкая. Странно. Чаму странно? Ну, Нормально. в нашем католицком мире. В нашей Беларуси? Не зведаете странно. Все мои так само и знакомые, и подруги там больше, все были католики. Большинство католиков. Zdarali się drugie, ale to wielmi rzadko. Tak samo nabożeństwa majowe, obowiązkowo tak samo. Patrzcie, obowiązkowo pośle szkoły, my szli u kościoła. Pieszką tam autobusem nas А колькі гэта кілометраў было? Tak 1,5-2 może. А, то tak. не шмат. Не Я думал, шмат. кілометраў 10 може. Нет, не шмат. Ну, все равно. Так. Ну, поки що, да, башен було дитинство. Обов'язково. Это было, обов'язково было. Ну, а, Наложанец ну, разумею, а ви як дзіцё, вось, хацелі туди хадзіць, не хацелі, любілі, не любілі? Бо я як узгадаю свае паходы да касцёла, і гэтыя вось 1,5-2 гадзіны стаяць у набітым касцёле, вось, то я дачакацца не мог, калі да хаты пайду. То як гэта было у вас? No u mnie jakoś tak nie było takiego, że ja nie chcę. Ja lubiła chodzić. Друзья там byli. Все. Często u nas był taki, z dzieciństwa pomniał taki ksiądz, jaki paśla kościoła, konfiety przynosił, redkość. Ugaszczał jeszcze tak dzieci. Добре, сестра Часлава, у вас як гэта з дзяцінствам было? Адразу паклікана з улоня маці, як святы Ян Хрысціцель. Ну, відаць, гэта таямніца, можа і сапраўды была адразу пакліканая з улоння маці. У маім жыцці так сталася, што мама памерла пры маім нараджэнні. Вось, і думаю, што сёння, што я сястра і маё пакліканне, то гэта ейная, напэўна, просьба і, напэўна, ейная малітва. І тут сестра Малгажата распавядаюць, як з якой радасцю яна хадзіла ў касцёл. Я таксама хадзіла з такой радасцю, але можа не так лёгка было гэта ўсё зносіць.
Таму што ў маім дзяцінстве і трошачкі ў маладосці касцёл быў вельмі моцна Але пераследаваны. где гэта, вось, каб нашы радыёслухачы ведалі, где? Я нарадзілася ў вёсцы Янковічы. На той час гэта была парафія ў Дзіраўной, ось, таму што ў Налібаках бліжэйшая парафія і хатава касцёлы былі зачыненыя. Там на той час гэта касцёл, які дзейнічаў. Ну і, канешне ж, на жаль, ну, тады так было, што нельга было хадзіць у касцёл. І сапраўды кожны паход у касцёл, ён быў з радасцю, але ну, за сабой, як бы, як гэта сказаць... З небяспеча, злучана з небяспекаю. Можа, не то, што з небяспекаю, але ну, некі такі боль, можа, тады яшчэ да канца гэта не разумела, чаму гэта так дзеецца, чаму нельга хадзіць у касцёл. Але была такая мара, каб дажыць такіх дзён, калі ты не будзеш баяцца, не будзеш хавацца, прыйдзеш у касцёл, станеш на калені і ну, не будзеш разглядацца, ці цябе хто бачыць ці не бачыць. Гэта ў дзяцінстве я так сабе уяўляла. Так было ў дзяцінстве, што вы так аб гэтым думалі, ці бачыць хто, ці не бачыць? Ну, бо нельга было хадзіць, і настаўнікі тады моцна... А вось цяпер я пра настаўнікаў хацеў запытацца, ці ў касцёле вы сустракалі настаўнікаў? Бо я разумею, што тут так цешыліся, а тут так наадварот баяліся сустрэць настаўнікаў у касцёле. Для кожнага з вас гэта было нешта ж. Ну так, сустрэць настаўнікаў у касцёле гэта ты, ну, я, напрыклад, баялася, як бы нейкі такі дзіцячы быў страх, што ну, каб цябе там не крычалі, не выклікалі на лінейцы, ну, тады былі такія часы, і для мяне тады ў дзяцінстве было гэта, можа, не зусім да канца зразумелым, але, канешне, калі ўжо прайшлі гады, то я гэта бачу, што вось гэтыя выпрабаванні, яны умацоўвалі маю веру. І каб не тыя выпрабаванні, не тыя адносіны і стаўленне настаўнікаў да мяне, то, можа б, сёння я, не ведаю, можа б, не была законнай сястрой. А так, ну, ведаю, дзеля чаго гэта Бог так ну, спрычыніўся, так запланаваў, што вось гэта так дзеялася, і таму... І як гэта здарылася, што сустрэліся сёстрамі, вось, з уршулянкамі менавіта? А чаму, напрыклад, не бернардынкі? Чаму вы пераскокваеце? Чаму? А што было паміж тым, як яна стала сястрой, і паміж тым, як яна была дзіцяцей? Школу закончыла. Ну і ўсё? А вось што гэта яшчэ? мяне цікавіць. Штосьці было там? Гэта прафесія, можа, ці там які-то мары? Не, я не пра хлопцаў. Зараз не пра хлопцаў, увогуле не пра іх. Не цікавіць гэта. Як гэта не цікавіць? Я думаю, што нашых радыёслухачоў і гэта цікавіць таксама. Думаю, што цікавіць шмат чаго радыёслухачоў. Але вось, отец Александр, вы так, стаўляючы гэта пытанне, як бы закранулі і вот ваше гэта пытанне, да, што адбывалася ў гэтым часе. У мяне як бы вось і уршулянкі, і вось гэты перыяд такі школьны, оно неяк было ну, взаемазвязана. Таму што да нас прыехала сястра, уршулянка, і патэлефанаваў ксёндз Пробаш, сказаў, што вось прыехала там сястра з Польшчы, ну, просто ў госці, і, ну, можна прыйсці, каб з ёй пазнаёміцца. Ну, і, канешне ж, на той час я яшчэ была такой, ну, маленькай дзяўчынкай дарастаючай. Сястра нам распавяла пра, ну, святую Рушулю, тады яшчэ благаслаўлёную. Вось, яна мяне вельмі захапіла, як бы, і сама, можа, пастава сястры, што яна была такая, ну, вясёлая, радасная, усміхалася, таксама, што была так апранута, бо ў маім тады ўяўленні было, што сёстры гэта тыя, которые там, ну, маюць такія валёны забудаваныя. Ну, вось тады так мы не бачылі, як цяпер мы можам сясцёр сустрэць з розных зграмаджанняў, якіх хочаш, а кажуць, і да калёру, і да выбору. То тады так не было. І ў нашым уяўленні, што то сёстры, это, ну, вось з такой павагай. А тут приехала такая сестра, вельмі вясёлая, задаволеная, з намі там спявала. Я думаю, ну, і вот яна мяне, як бы, канешне, захапіла сваёй гэтай паставай. Ну, і пасля ўжо, калі распавяла пра асобу, ну, мне таксама спадабалася вось гэта святая. Ну, але ж, канешне, я гэта ўсё паслухала, прынясла гэтыя абразкі, якія яна там дала.
Ну і пасля ўжо не думала пра пакліканне, пра кляштар. Наадварот, калі хтосьці мне казаў, што я там буду сястрой, то ну, я вельмі моцна з гэтага смяялася і казала, што напэўна ўсе толькі не я. Вось. Гэта Ну, але бачна. потым прыйшоў другі момант. Сестра А Малгазата. зараз сястры Малгажаці, Так. хай на пра святую Уршулю нам распавядзець. А як гэта было у сестры У Малгажаты? меня, ну, мне было тоже с самого раннего детства. Потому что две родные сестры моего дедушки, это были сестры Уршулянки. И она уже... А, то гэта ўжо ў сям'і. Так, это было уже Сямейная. Да. I Jany, mój dom rodzinny, był to tak samo ich dom rodzinny. Мгм. Taki, no, oni tam narodzili się, to był ich dom. I one przyjeżdżali tam każdy rok na kanikuły swoje. Na każdej 2 niedzieli ja była z jednej ciocią i potem z drugiej ciocią. И она такие вот так были опрануты? Tak. Да, I ten Уршулянкі. wieczór Urszulanki, kryż, pomnił jak każdy wieczór ja całowała kryż cioci. No jak jeszcze maleńka ja była. I one chodzili tak samo z nami w kościół. Ciocia zabierała nas, dzieci. I ta no, gdzieś dumka, takie pragnienie u sercy, i ona była wielmi dobra, ta ciocia. Ja jej wielmi lubiłam, wielmi. I gdzieś być taki jak Jana. I potem ona mi много тоже про Бога рассказывала, про разные справы. А вось тут мы закранули святую Уршулю. Ці можна пачуць ввогуле некалькі слоў пра яе, бо менавіта праз яе прыйшлі і вашы цёткі да гэтага ордэну, і таксама вы прыйшлі. Што вас захапіла ёй? Чаму менавіта вось людзі пайшлі за ёй? За святой Уршуляй. Mnie samej najbardziej taka zwyczajność, prostota, że ona z każdym człowiekiem do każdego miała podchód, pochować, no, rozumieć jego problemy, jego sprawy. I tak samo radość. To ja może widziała u tej mojej cioci i tak samo potem, kiedy poznawała больше, kiedy przyszła zgromadzenie, kiedy poznawała, ja to widziała też u siostrach. I kiedy czytała про святую Уршулу, to było takie pierwsze dla mnie, że to prosta, zwyczajna. А бывают непростые и незвычайные святые? Бывають, напевно. Вечора, не знаю, якими другими словами так это. А ось калі трэба было бы ахарактарызаваць святую Уршулю і іншых, напрыклад, заснавальнікаў розных іншых ордэнаў, чым яна адрознівалася ад іншых? Бо, наколькі я разумею, тутай па сутнасці здарылася нешта такое, што першае з лепшае, бо толькі вось уршулянак і ведалі. Вы праз цёцю, вы праз гэтую вось сястру, якая прыехала. А калі трэба, ну, норм, то можа і норм, але калі трэба было бы выбіраць, то атрымоўваецца, што несвядома выбралі ввогуле, бо што першае, то і Багацце хапілі. выбора, отец Александр, ускладняе жыццё. Ну так, але вось калі трэба было бы характарызаваць, чым асаблівага адрозніваецца вось сёстры Уршулянкі, можа пра сваю дзейнасць, чыннасць, паводзіны. Я не кажу пра вопратку, пра хабіт. А ну так, Але вось як мы любім. Так. Тры чаму? Тры чаму. Чаму менавіта туды? Тры. Першае, другое, трэцяе. Па-першае, Тое, што ўжо ўзгадала сестра Малгажата, я думаю, што ў святой Уршулі гэта нават такой нават дамінавала, да? Это вось гэта пагода духа, радасць, да? Потом простота, не простатство, да? А простота, ну і, канешне, сам вот харызмат і дзейнасць, тое, што яе і, як бы скажем так, натхніла да залажэння нашага зграмаджэння, гэта і асновай, што з'яўляецца, гэта выхаванне дзяцей і моладзі. Вось. І ну, кожнае зграмаджэнне, у іх ёсць свае харызматы, у сваіх харызматах яны дзейнічаюць. Мне вельмі, скажем так, захапляла праца з дзецьмі і хацелася абвяшчаць Бога. І святая Уршуля, яна казала, што самае галоўнае гэта даць дзіцяці Бога ўжо з яго, скажем, першых дзён яго жыцця.
І гэта мяне таксама захапіла, бо я вельмі хацела, сама вельмі моцна любіла Бога, і яго люблю, і таму за ім пашла, і хочацца несці і абвяшчаць іншым, каб усе яго любілі. І гэта не штосьці такое, скажем, вялікае, маленькае, у такой прастаце і даваць гэтага Бога дзецям. І таму мы у асноўнай нашай такой дзейнасці гэта дзіцячыя садкі, школы, інтэрнаты, працы з моладзью, з усімі патрабуючымі. Вядома, што Бог пасылаюць людзей, і мы як бы гатовы да кожнай працы. І калі нават прыйдзе чалавек і трэба яму падаць там кубак вады ці аказаць якуюсьці там дапамогу, то мы гатовы. Не скажам, што гэта як бы не змяшчаецца ў рамкі, да? Колькі вам гадоў? Вы старэйшы за 21. Не, вам не сюды. Вось так. Мы толькі з моладзю, дзеці. Да. Так яно не ёсць. Вось. Не, я вось так слухаю, і аднак нейкім чынам не магу пакласці, бо... Яны яшчэ трэцяга не сказалі. Пачакаем на трэцяе. Можа, у трэцім будзе адказ. Ага. Не, давайте, что вы хотели сказать, святара не можно. Бо не, чаму? Тут была размова пра Бога і пра моладзь, а мне туды так: піары моладзю, салезіяне моладзю. Тут калі вось так пакапаць гэтых моладзевых ордэнаў. Так у іх жа яшчэ дзеці. Ну і дзеці, так і там дзеці. А там такія, вы бачылі тых дзяцей? Не, бачу, там такія. Не, там такія. А, там такія. Трохі такіх бегае. З такімі не кожны зможа. Так, вось у мяне толькі пытанне, як 3гадовае дзіця навучыць пра Бога? Прасцей, чым ужо таго, што... Вельмі проста. Навярнуць дзіця лягчэй, ніж ксяндза? Ой, пытанне паставілі. Я думаю, што ў гэтым ёсць, так як і ў пакліканні, Божая таямніца, якую будзем заўсёды разгадваць, але, напэўна, кожны мае свой шанец да навяртання. Як і дзецям, так скажам, і святарам. Трэба дзяліцца Богам, дзяліцца гэтай радасцю, дзяліцца гэтай любоўю. Бо Бог, як можа не аднойчы гэта кажам, Бог ёсць любоў, але не толькі так на словах, але перадусім гэту любоў адчуць у сваім служэнні, каб маё служэнне было напоўнена вось гэтай любоўю. І калі яно будзе напоўнена любоўю, калі я буду адкрыты на другога чалавека, буду бачыць ягоныя патрэбы, буду да яго выходзіць, буду да яго цярплівы, і павінна быць такая сталасць, што вось сёння я гэта раблю, але заўтра ўжо ўсё, я зняхвочваюся, замучаная, не хачу, так мы нічога не асягнем. І такога, тады гэта любоў будзе не сапраўдная. Любоў, яна такая сталая, трэба вытрымка. І любоў гэта крыж. Трэба палюбіць гэты крыж. Нема любові без крыжа. Але крыж трэба таксама, не каб ён нас прыгнятаў, што гэта трэба, мы так цярпім пад гэтым цяжарам, так ён нас прыгнятаюць. Любіце мяне, бо я цярплю. Але крыж гэта радасць. Езус Христос ён не ішоў на крыж з такім, скажам, з такім смуткам, ён пашоў з любові, але унутры, з такой нават радасцю, што мог за ўсіх нас аддаць сваё жыццё, ахвяраваць сваё гэта жыццё. І я, калі на пачатку згадала, што так сталася ў маім жыцці, што, можна сказаць, было жыццё за жыццё, правда? І у нейкі такі прамы спосаб гэтага дасведчыла, што Езус Христос не толькі кажу, што аддаў за мяне жыццё, але калі кажу, што Езус Христос аддаў за мяне жыццё, то як бы адчула гэта на сабе, таму што мама падаравала мне гэта жыццё, Езус Христос мне падараваў, як бы забраў яе да сябе, а я тут засталася, каб испаўняць гэту місію, не? І, канешне, быў такі час, былі такія моманты ў маім жыцці, дзе я яго пытала, чаму ты так зрабіў, правда? Калі нават былі такія моманты, дзе шукала, дзе яна, і мне хацелася б яе ўбачыць,
каб ён мне паказаў яе на хвілінку, а потым кажу, ты можаш яе забраць, толькі пакажы, як яна выглядае. Было такое. І потым, калі ўжо стала дарастаць і так на малітве неаднойчы з ім размаўляла, то ўсё больш разумела тое, што я не павінна яму задаваць такія, ставіць такія пытанні. І я тады яго пачала перапрашаць, што гэта твая воля, ты так зрабіў, так трэба прыняць, ты так хацеў. І я не маю права тут сябе неяк абмяжоўваць нейкімі пытаннямі. І тады ўжо яго перапрашала. І вось як бы сапраўды дасведчыла гэтай любові, як бы жыццё за жыццё. Вось. І таму не было тады ў мяне ніякай ні болі, ні прэтэнзій да Езуса Хрыста. Толькі хочацца вось тое жыццё, якое ён мне даў, падараваў. Да? Это якісьці падарунак. Таксама, як і жыццё і пакліканне. І не хацелася б гэтага змарнаваць. Хацелася б сапраўды з радасцю служыць так у поўні, каб потым стаць перад ім і сказаць, ось, Пані Боже, ты даў, я ўзяў. Я ўзяла і выкарыстоўваю. Сестра Часлава, вы казалі о том, што не было такога жалю, а адносне сваіх блізкіх. Калі вы выбралі Бога, калі вы выбралі ордэн, калі пайшлі, калі аддаліся абсалютна цалкавіта Езусу Хрысту, ці быў такі боль са стараны з боку блізкіх, родных, быць можа, родных, у сувязі з тым, што, змарнавала жыццё. Мы тут так пакладалі надзею, мы тут мелі надзею, што будуць, не ведаю, напрыклад, бацька, што будзе яшчэ унукаў няньчыць, а тут така раз і нічога з гэтага. Вельмі ўсё проста з сястрой Малгажатай. Сястрой Малгажатай, чаму вельмі ўсё проста? Гэта сахар, цукар, мёд. Усё зрозумела, вось цётка, вось вторая тетка. Вось другая, вось я. Вось тут усе теткі пайшлі, все, а як же ж это? А можа бацькі чакалі, што гэта? Гэта шок, калі ты не пойдзеш туды. Ага, з унукамі пагуляюць, а тут нічога. Сестра, як гэта было? Moja mama вельмі перажывала. Troszkę widziała drugą drogę dla mnie. Taty już nie było, pamiór. Ale potem przyjeżdżała do mnie. I tak, poglądała, że ja szczęśliwa. Ja kazała, mama, ja szczęśliwa. Ja może tak troszkę, nie obmanywała mamę, ale tak, że mama, ja mogę wrócić, ale mama każe, nie, jeśli ty tu szczęśliwa, to ja spokojna. To znaczy, mama nie szukała swojego szczęścia, bo niektórzy, jak my rozmawiali, wielmi często казалі, што бацькі па сутнасці хацелі рэалізацыі сваёй волі і свайго шчасця ў сваіх дзецях. І потом атрымоўвалася, што ўвесь час трымалі такі дыстанс, бо дзіцё не выканала волі бацькоў, яно пайшло сваім шляхам, а бацькі нездаволены, бо вось нешчаслівыя бацькі, а не дзеці. Mama, помню, jak mi tak сказала, jeśli ty szczęśliwa, to ja spokojna już wracаюся домой, tak daleko było. А як цёткі сустрэлі вас у ордэне? А мне не уже. One померли ранее. Мне было 12 лет, коли яны. Вони були старейші вже такі. То значить, сімейного клана ордену організувати не вдалося? Ні. Розумію. Але по сутності, ви, уваходячи у орден уршулянок, по сутності увайшли у свою сім'ю далі? Można tak сказать, да. Potem jak chwilę przyjeżdżają Pniewy, tam gdzie osnowane, i tam jest mogiłki nasze zakonne, i tam pochroniona moja ciocia, jedna z nich. Przychodzę, jak tylko jest możliwość na jej mogiłku. I tak z modlitwą całej mojej siemi. Jeszcze. Дякую ще раз. Сестра, а як там з батькою було? Як батько просто так пустив? Говорить, іди, дочушка, благословляю, іди, будь монашкою. І хто в ogóle був побач з вами, ось ваше життя? У меня еще есть браты и сестры. 16? Не 16, нас было 6. Мы что? 8, але, без одинки. Одна сестра ведала, старейшая сестра ведала обращение, але я думаю, что, может, так не зусім нават до конца. Вось. Браты яшчэ не ведалі, даведаліся толькі тады, калі я ўжо прыехала з пастуляту.
І не забілі. Ні, не забілі. Я думаю, што напэўна для іх было нелёгка гэта прыняць. Вось незразумела, па-першае, што ну кажу, на той час тут ну мала гэта было такім вядомым. І адразу ж усе а якая бедная, нешчаслівая. Напэўна, таму, што мамы не было, ці то яшчэ штосьці. Вось, ці можа хто думаў, а ніхто замуж не ўзяў. Таксама добра. Можа, той, каб узяў, то быў бы нешчаслівы. Колькі вам было гадоў у той час? Калі вас ніхто не ўзяў. 19. Вось, таму я думаю, што ну, напэўна, для іх гэта было непроста. І яшчэ на першых шлюбах быў адзін з маіх братоў, ён вельмі моцна таксама перажываў. Для яго гэта было так ну, адчувалася, што ён гэта перажываюць. Ну і таксама такое ўяўленне, думалі, што сёстры гэта толькі моляцца, закрытыя, нікуды не выходзяць. У трунах спяць. Можа, не аж так, што ў трунах спяць. Вось тое, што вы научыняли сваімі потым уласнымі. Вось яны гэта, мусіць, не маглі пагадзіць адно з другім, бо я ну, сапраўды такая асаба вельмі жывая. Таму мяне вельмі цяжка закрыць. Ну, але я ж ім таксама жыцця не выбірала. Кожны з іх выбраў сабе жонку ці мужа, і ніхто ім там не ну, як бы, яны ў свабодзе таксама выбіралі. Ну, і я зрабіла свой выбар, і цяпер думаю, што яны ўжо ставяцца да гэтага ну, зусім інакш, бо ну, змянілася, ўжо шмат з таго часу змянілася, і думаю, што... Ну, але такога, каб там зусім былі супраць, то ну, такога я... А вы зараз сябруеце са сваімі? Вельмі сябрую і вельмі ну, заўсёды нашу іх у сэрцы, сваіх братоў і сясцёр, і іхнія сем'і, за іх малюся, і таксама сваіх сяброў і аднакласнікаў усіх, як бы ну, гэтага нельга, забыцца пра гэта, ты там нарадзіўся, вырас, гэта частка твайго жыцця, і хацелася б заўсёды усім нечым дапамагчы. І калі я змагу ім дапамагчы, то гэта сваёй малітвай. Таму стараюся пра ўсіх памятаць у сваіх малітвах і прасіць Бога, каб ён ім там дапамагаў у іхніх справах. Сестра, у меня такое вось, гледзячы на вас, сясцёр, тут і у нас, бо скажу адразу, сестра Малгажата так згадзілася, прыехала, і дзякую ей за гэта, але гэта такі вось неспадзяваны момант нашай праграмы, але дзякаваць Богу, што ён ёсць, у сувязі з тым, што ёсць магчымасць таксама задаць гэтае пытанне. Бо вядома, што сёстры гэта перш за ўсё супольнасць. Гэта тыя, хто жыве разам, хто працуе разам, хто служыць разам, хто дапамагае адзін другому, і так далей, і так далей. Але вы зусім розныя. І гэта вельмі добра. Так вось, як гэта... Ну, яны чымсьці падобныя. Ну, вопраткай падобныя. Так у меня пытанне, як вось, будучы зусім рознымі па характарам і так далей, вам удаецца ввогуле выжываць у адной хаце, у адным манастыры? І колькі вас там? Ну, усіх сясцёр. Ну, усіх сясцёр колькі? Усіх сясцёр. Ну, каля 1000 усіх у нашым ордэне. У ордэне 1000. А ў розных супольнасцях па-рознаму. 2, 3, 5, Вось, 12. У колькіх супольнасцях вы былі? Ну, я была ў супольнасці, дзе было 90 сясцёр, і год была ў супольнасці, дзе было 130. А сестра? Я была, где было 130, потом была в другой день, было 4. Вот так. Ну, з 90 і 130 можна згубіцца недзе там схавацца. А вось дзе 4, 3, вось як там ввогуле не пазабіваць адну другую? Чаму пазабіваць? Ну як чаму? Ну, не спадабалася, напрыклад, як паглядзела, што сказала, а яна ж яшчэ і падумала шмат пра мяне. А я думаю, што яны аб этом не думаюць. Так? Не думаеце? У них шмат чым ёсць займацца. Да. Вось гэта... Гэтым праўда. Гэтым праўда, ёсць Не, ну, бо людзі думаюць так, ну што, сёстры, ну сядзяць у манастыры. Столькі жанчын у адной хаце, правда? Мала таго, сядзяць, моляцца,
знову ж моляцца, ну нешта там паробяць, паўбіраюць, пачысціць, сколько ж можна ўбіраць і чысціць, вось. І знову моляцца, ну так у канцы канцоў мусіць цісці там гэты вось агеньчык за гэта поламі раздуць. Вось. І таму як вось ім патлумачыць, што вы не проста моліцеся і што вы не проста там у адным котле варыцеся. Ну, напэўна, так як і кожная супольнасць, гэта можна сказаць сям'я, да? Так як і ў сям'і. І кожны розны. Тут, праўда, мы хоць вопраткай падобныя, да? У сям'і бывае, што і вопраткамі не падобныя. Ось, і трэба ствараць гэту супольнасць. Па-першае, таксама вельмі добра, што вы сказалі, на гэта часу няма, да? Бо ёсць малітва, ёсць распланаваны малітва, праца, вось. Але, ну, і, канешне, і ў працы таксама мы супрацоўнічаем паміж сабой. І розныя бываюць сітуацыі. Это не заўсёды, што так усё вот гладка і проста. Ёсць розныя канфліктныя сітуацыі, так як і ў жыцці, як і ў сям'і. Бо людзі думаюць, што там самі анёлы. Ну, на жаль, не самі анёлы, анёлы на небе, але пакуль на зямлі, то ўсе мы людзі ў целе і грэшныя ў дадатку. Вось. Таму і слабыя. Вельмі важна гэта дыялог, да, каб размаўляць. І каб не было такога, што на такім узроўні, скажем, дзіцячым, не, што паспрачаліся, забіраем свае цацкі і ідём бавіцца ў другі пакой, не? Ну, такога няма. Калі нават такое штосьці здарылася б, да, то гэтай цацкай гэта з'яўляецца, ну, калі параўнанне такое, не, скажем, это ружанец, не? І вядома, што розныя людзі, розныя характары, розныя бываюць жыццёвыя сітуацыі, часамі чалавек бывае замучаны, альбо з працы вяртаецца сястра, ці яшчэ якаясьці там сітуацыя на яе паўплывала. Таму важна з сабой размаўляць, важна весці дыялог, не закрывацца, не замыкацца, нават калі там пахадзілі трохі, памаўчалі, адзін дзень трэба пакінуць, каб памаўчалі, потым дыялог, вось. І трэба ісці наперад, трэба сабе прабачаць. Без прабачэння, без выбачэння, паяднання няма супольнасці. Таксама, я думаю, што таксама і ў сям'і. Маглі б многія, калі б тут запытацца сямейных людзей, то тое самае б сказалі. Бо калі б не было гэтага, то, мусіць, былі б у нас адны разводы, правда? А так, калі людзі перапрашаюць, выбачаюць, яднаюцца, ідуць наперад, тады можна асягнуць вось гэту любоў сапраўдную. Ну, что тут дадаш? Есть у меня еще такое питанничко написано. Вот вы сказали, все мы люди, все мы слабые. А у меня тут написано не, написано, что у свой адрес вы чули не аднойчы Iron Sister. Ну, як то, железная сестра. О, мой Боже! Так, у нас есть тут разведгурт. Разведгурт, так. Шпіёны. Что это такое? И с чым гэта ядять? Я не ведаю, што вы маеце на ўвазе. Тлумачце, больш яскрава, кажу. Ці чулі, ці не чулі такія слова? Адкуль інфармацыя ў мяне? Не ведаю, што за інфармацыя. Кажыце, што за інфармацыя? Раскрывайце таямніцу. Ну чаму вы такая вось весёлая, лёгкая, як пёрышка? Чаму? Пан Бог стварыў. І такая жалезная. Я сапраўды вельмі шмат патрабую перадусім ад сябе. Калі патрабую ад сябе, то патрабую ад іншых, бо калі чалавек не будзе патрабаваць ад сябе, то ну, ён не ў стане нічога зрабіць. Пры першай нейкай цяжкасці у яго ж адразу будуць апускацца рукі. У мяне ў жыцці вельмі шмат было і ёсць складаных сітуацый, і ў гэтых сітуацыях я заўсёды перадусім іду да Бога на калені, толькі ён моя сіла, ён мне дапамагае, і каб нават у цяжкай сітуацыі пайсці да Бога, то трэба, каб былі сілы, падняцца і ісці. Вось. І я цябе вельмі шмат патрабую. Перадусім, кажу, я патрабавальная да сябе, ну і да іншых, бо калі ты хочаш нешта стварыць, нешта зрабіць, то вот, ну, просто так, калі ты будзеш ставіцца абыякава, то ў цябе нічога не атрымаецца. Пан Езус бы ну, не збавіў нас, каб
не патрабаваў ад сябе, не пашоў бы на крыж. Таксама думаю, што яго гэта каштавала, да? Пайсці туды, расцягнуць гэтыя рукі, усіх нас абняць. Думаю, што таксама ставіў сабе нейкія вымаганні. Сестра сказала, што патрабуе ад сябе, патрабуе ад іншых. А вось ці можа здрадзіць, а чаго сестра найбольш патрабуе ад Бога? Якія патрабаванні пану Богу ставім? Не, ад пана Бога ты так, направда, я нічога не патрабую, толькі патрабую больш сябе, каб я яго годна любіла, каб я яго нічым не пакрыўдзіла, а перадусім, каб я не зраніла яго сваім грахом і сваёй слабасцю. Вось гэта яго малю, як бы не то, што я ад яго патрабую. Бо некаторыя патрабаванні ставяць такія вялікія пану Богу. Пане Боже, калі вот не зробіш гэтага, так я ж не ведаю, што я зраблю тады. А вы ведаеце, мяне тут няма смеласці Богу ставіць патрабаванне, да? Таму што тое, што ён мне даець, і перадусім вот это жыццё, якое мне падараваў, і пакліканне, я не асмельваюся ад яго нечага патрабаваць, не маю права такога, вось. Толькі патрабую ад сябе і хацела б яго вельмі прасіць аб ласцы, каб я яго да канца сваіх дзён, колькі ён мне назначыў, каб я яго любіла і ніколі не здрадзіла. Вось гэта самае асноўнае. Дзякую шчыра. Ну, сапраўды, вельмі часта кажуць, што людзі, якія дастаткова моцныя, каб прасіць у Бога, каб патрабаваць таксама ад Бога, яны таксама могуць патрабаваць і ад іншых, і ад сябе. А тут так атрымліваецца наадварот. Патрабуеш найбольш ад сябе, патрабуеш найбольш ад іншых, а да Бога так баішся. Вось, дзякаваць Богу за тое, што сястра адчынілася тут як тая слабая па сутнасці перад Богом. Вельмі слабая, вельмі перад Богом. А то железная сестра, я не ведаю, адкуль у вас такія інфармацыі. Sister. Ну, шпіёны працуюць, це ж радыё, вядома. Ну, ясна. Вось. Зразумела. Можа, шпіён мне не пра тую сястру? А хто у нас яшчэ можа быць железнай сястрой? Я не ведаю, бо я ведаю, я бачыла вынікі дзейнасці гэтай не жалезнай сястры, вось у гэты будынак, гэта цэнтр, дзе мы ўжо... Я там думаю, што гэта пан Бог дзейнічаў найбольш. Так, пан Бог дзейнічаў, конечно, дзейнічаў, але ж пан Богу трэба дапамагаць перакладаць паперкі, кірпічы і там цэглу гэтую і наладзіць, чтобы ўсё гэта працавала. Вось, і тут я хацеўся запытаць адносне прафесіі у сясцёр. Будаўнік, кіраўнік... Не, пачакай. Запытаемся спачатку яе. Я не будем тут здраджаць тое, што сястра робіць ці рабіла, а запытаемся... Фехтавальшчык яшчэ. Не, яна только прапанавала вучыцца. Вось. Сестра Малгажата, можа трохі распавесці, што вы умееце, што вы робіце, альбо нам што вучыліся? Бо я ведаю, што сёстры гэта не проста так, вот прыйшла дзяўчына да сясцёр, села, сядзіць, гаворыць, я буду зараз маліцца. Вось. Што ёсць яшчэ некая дзейнасць, не проста малітвы, але таксама дзейнасць вось, працы. Да, я так... Я zakończyła сельскохозяйственную школу и, потом пришлось troszkę i popracowała w tej profesji. Tak samo... Садаўнік, агарод... І школа, і інстытут, акадэмія rolnicza. Акадэмія. Нічога сабе, так вы гэты, як ён там называецца? Аграном? Да. I troszkę w tym popracowała u klasztory. I jednocześnie tam też i drugimi, конечно... To колькі колхозов подняли? Nie. Nasz agarod podнимał. Nasz agarod, cieplica, takie sprawy. Конечно, 130 сестер, то там... Было кем командовать на огороде? Нет, надо... Jeszcze była armia cała. Jeszcze ja była młoda, to jeszcze tak... Ale już tam było. I potem jak... patrzcie, jak to w klasztorze. Надо pewnie усім заниматься. Jeśli tu przyjechała, to tu przyszło, że i усім. І прыбіранне, і пранне, і прасаванне, і гатаванне. І закрыстя, і... Усім. І усім, так. Зразумела. Сестра Вячаслава, а вы, вось, што закончылі? Што ўмееце? Тое, што зрабілі, то ведаю, а вот што ўмееце? Гэта вельмі добра, што я ўмею. Мусіць нічога.
Я, конечно, моим таким великим прагненнем і Бог у якимсь сенсі, конечно, яго споўнем было быць катэхеткай. Я закончыла універсітэт у Варшаве, катэхетыку, пасля яшчэ на Кулю у Любліне таксама вучылася. І ну, гэта было маё як бы такім прагненнем і асноўным у жыцці. Але, напэўна, ніколі не думала, што буду будаўніком. І што мне давядзецца нешта там будаваць. Гэта нейкі такі вось жарт пана Бога, ён сабе пажартаваў. Нічога сабе пажартаваў. Он такі пажартаваў, тут бах, капліца. А ён казаў, Ну, не, это толькі жарт вось гэту такі. маленькую школку, 2 паверха. Зрабіў на 3. 3, да. Ну 3, ну так. Не, ну гэта правда, пан Бог. Вот паглядзіце, ну што чалавек можа такі невялікі, Ну, я так малы, думаю, слабы, ну, вось я так і грэшны, думаю, нічога што не можа. Столькі Гэта- цэглы перацягаць Гэта, немагчыма. напэўна, гэта нерэальна. Але пан Бог вось праз гэта паказаў, што ён моцны і што ён можа. Вось гэта сапраўды, калі хто кажа, што там, не ведаю, Бога няма, ці сумняваецца, ці мае слабенькую веру, то хай паглядзіць, прыйдзець, я пакажу і глядзець на слабога малога чалавека і на тое, што ёсць, што гэта сапраўды, кажу гэта праўда ў вялікай пакоры і з вялікай свядомасцю і адказнасцю гэтыя словы, што ну, я старалася выконваць тое, што як бы, ну, можа, ён хацеў, але гэта ягоны палец, гэта ягоная рука і гэта ягоная сіла. Сестра, ведаем, што вы вельмі шмат уклалі і дапамагалі пану Богу увесь час будаваць. Бог мне. Ну, але праз вас гэта ўсё адбывалася таксама, вось гэты цэнтр, сацыяльны цэнтр, які ў Мінску паўстаў, які дзейнічае, які адчынены. Ці можна некалькі слоў для нашых радыёслухачоў ввогуле, што гэта такое, што там, якія там магчымасці ёсць, дзеля таго, каб людзі ввогуле даведаліся аб гэтым? Бо сёстры уршулянкі там цяпер камандуюць, кажуць, галоўныя. І пряники всем даюць. А, пряники. Учора атрымалі мы пранікі, вось. Гэта вельмі добра, калі даюць, Бо а вы не забіралі. Бо там пробаш даваў цукеркі дзецям у сястры малыгажатыя, вось, калі прыходзілі, а тут така пранікі ўсім даюць. Тоже Таксама добра. добра. У нашым хрысціянскім сацыяльным цэнтры перадусім мы займаемся выхаваннем дзяцей і моладзі. Вось выхаванне, яно як бы падразумевае пад сабой гэта хрысціянскае перадусім выхаванне, і на гэта кладзём вялікі націск. Канешне ж, дапамагаем дзецям у спазнаванні розных прадметаў, гэта, скажам, ну, у адукацыі. Таксама вывучаем мовы, ангельскую, нямецкую, італійскую, І гэта таксама для дзяцей, или гэта таксама для іншых? і для іншых, для моладзі, для дарослых. Калі ласка, калі хто зацікаўлены, на нашым партале Католік Бай пададзены тэлефоны, дзе можна патэлефанаваць, звярнуцца і, ну, і запісацца. Таксама ёсць ну, розныя кружкі, там фехтаванне вось распачынаем. Ну вось, сёння мяне на фехтаванне запрасілі. На фехтаванне і на кітайскую мову. Не, ну то акурат вось тут наша супрацоўнік Евгенія на кітайскую мову досыць добра ведае. Яно пастаянна ў Кітаі сядзіць. І нават зараз. Я таксама ў Кітаі, не звяртаць увагу, мяне тут няма. Яно така цялесна тут, а галавой і мазгамі ўжо ў Кітаі. Вось, каб з вамі паразмаўляць, то трэба мне ісці на кітайскую. Альбо ангельска, бо ангельскі таксама перфект. Ой. Yes, of course. Я гэта толькі 2 слова ведаю. Хоць штосьці у эфіры па-ангельскі скажу. Ну, это таксама важна. Ну і, канешне, хацелася б таксама запрасіць, можа, тыя асобы, якія ў сваіх сем'ях маюць дзяцей, моладзь з абмежаванымі магчымасцямі. Ствараем такую магчымасць для гэтых мам, каб яны маглі трохі прысвяціць часу для сябе. І такога дняўнога прабывання можна прывесці туды сваё дзіця,
ёсць адпаведныя асобы да гэтыя прыгатаваныя, якія гэтымі асобамі займуцца, а ў гэтым часе мама зможуць мець некалькі гадзін для сябе. Таму што бачу, што гэта праблема яна ёсць. Вось калі тваё дзіця хворае і ўжо некалькі гадоў, і ты ўвесь час з ім, ну а таксама трэба дзесьці выйсці і вырашыць некае пытанне, нават проста звычайна выйсці ў нейкі парк ці адчуць сябе проста жанчынай, схадзіць у цырульню, на гэта таксама трэба час. Вось. І як бы выходзім на дапамогу тым жанчынам, тым сем'ям, каб яны маглі сваіх дзетак пакінуць у нас. Таму вось, калі ласка, калі хтосьці зацікаўлены, тэлефануйце, пішыце, мы гатовы дапамагчы. І такое пытанне. Вядома, што ў сучасным свеце перш за ўсё вось гэты інтэрнэт, дзейнасць сацыяльных сетак і так далее. Ці планіруецца нейкім чынам заіснаваць гэтага вось цэнтра, існаванне гэтага цэнтру ў інтэрнэт-прасторы, напрыклад, сайт гэтага ўсяго, Facebook, Контакт, свае нейкія там. Распрацоўваецца на даны момант сайт. Думаю, што ў хуткім часе павінен Бо гэта папросту аблегчыць контакт. Аблегчыць, так. І мы гэта ведаем, але таксама на гэта патрэбныя сродкі, патрэбныя людзі. А мы утрымоўваемся з ахвяраванняў. Памятайце, што калі у вас нехта знойдзецца, хто хацеў бы і меў такую магчымасць дапамагчы гэтаму сацыяльнаму цэнтру, ці фінансава, ці вось распрацоўкай, ці фізычна прыйсці, не ведаю, там паграбіць ці яшчэ нешта, сястра Часлава ахвотна вас прыме таксама. Вельмі, з вялікім задавальненнем. Альбо калі хтосьці хоча быць валанцёрам, дапамагчы нават у апецы над гэтымі дзеткамі з абмежаванымі магчымасцямі ці людзьмі, то калі ласка, запрашае, можа рэалізаваць, выехаць на місіі, не трэба ехаць далёка ў Афрыку, можна прыехаць на Серафімовіча 19. Вось, і адрес Серафімовіча 19. Дзякую шчыра. І яшчэ такое, можа, апошняе пытанне, якое кранаецца гэтага ўсяго. Вядома, што мы жывем у матэрыяльным свеце, і матэрыяльныя сродкі на падтрыманне гэтага ўсяго патрэбны і на дзіцячы садочак, і так далей, і так далей, і так далей. Як гэта рэалізуецца? Каб людзі, якія, напрыклад, прыходзілі, ведалі, ці могуць яны, ці не могуць, колькі гэта ім будзе эвентуальна каштаваць, ці не каштаваць, і так далей. Як гэта дзейнічае? На даны момант гэта мы утрымоўваемся з ахвяраванняў бацькоў, якія ўжо прыводзяць сваіх дзетак і складваюць гэтыя ахвяраванні. Канешне, стараемся з кожным размаўляць індывідуальна, падыходзіць, наколькі чалавек зможуць. Але вядома, што тое, што мы сацыяльны цэнтр, нас ніхто не звальняе ні з падаткаў, ні за плату за святло, за цяпло і за ваду. Таму нам за ўсё мы плацім, вось, і гэта ўсё патрабуе фінансавых сродкаў. Да, ўсё. А чаму вы на такой вось грустнай ноце? Гэта не грустная нота, гэта жыццёвая нота, і каб людзі таксама ведалі аб гэтым. Мы так нарошчвалі такой градус, фінансы. Фінансы важная рэч. Фінансавая важная рэч. Выбачайце, нам 1,5 хвіліны засталося да канца праграмы. Як тут уже паставіш пытанне, ці шчаслівыя вы пасля вось гэтага вас? Усяго. Вельмі. Сестра Малгаза. Вельмі шчаслівыя. Вось. Бачыш, не ў такім ужо долі мы і закончылі. Тут усе шчаслівыя, а ты кажаш пра дол. Дзякую шчыра вам, дзякую, што прынялі нашае запрашэнне, што згадзіліся сёння разам з намі сустрэцца і распавесці трохи пра сваё жыццё, пра сваё пакліканне, пра тое, чым жывіце і што робіце. Няхай вам добры Бог благаславіць, а Маці Божая мае вас у сваёй апецы. Дзякую. Ад імя ўсіх бацькоў я хочу падзякаваць вам за то, як вы добра ставіцеся да гэтых малых. Я ўчора бачыла, як вы іх там пестуеце і ходзіце, і што там вось маці таго хлопчыка, які учора плакаў і зваў маму. Вось сестра Часлава взяла яго на ручкі, качала яго так, гушкала, і давала яму пернічак, і цалавала яго ў макушачку. І ўсё было з ім добра. Дзякуй вялікі вам. Дзеці, хачу яшчэ сказаць, гэта мая сіла, гэта мая радасць і надзея, таму для іх дзякуй. Похвалёны Ісус Христос. Навекі вечныя.
паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога.